Паважаныя сябры, паважаныя прысутныя, дазвольце мне перад тым, як увогуле пачаць поўную сваю прамову, павіншаваць усіх прысутных, усіх чальцоў Магілёўскага раённага камітэта з першым святам стварэння Магілёўскага раённага камітэта грамады вучняў 9 класа. Ура! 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 Слава нашей громаде! Слава нашей громаде! Слава нашей громаде! Слава нашей громаде! Увогуле, Магілёўскі раённы камітэт нашага аб'яднання прынёс вельмі шмат карыснага, вельмі шмат карысці увогуле для усяго аб'яднання, для ўсёй грамады вучняў 9 класа. Бо з стварэння Магілёўскага раённага камітэта колькасць чальцоў нашага аб'яднання узрасла на 20-30% ад агульнай колькасці. З дапамогай Магілёўскага раённага камітэта наша аб'яднанне можа працягваць пабудаванне школьнай дэмакратыі, стварэнне паўнавартаснай сістэмы школьнай дэмакратыі ва ўсіх школах Беларусі. І Магілёўскі раённы камітэт у гэтым вельмі шмат дапамагае нам. Ура! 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 Слава нашей громаде! Слава нашей громаде! Слава нашей громаде! Задачы, якія былі пастаўлены перад усім аб'яднаннем 10 і 11 з'ездам грамады вучняў 9 класа, дапамагаюць нам ствараць фундаментальную сістэму развіцця, фундаментальную сістэму усёй нашай суполкі. Дапамагаюць ствараць паўнавартасную структуру нашага аб'яднання. У гэтым нам дапамагае і Магілёўскі раённы камітэт. Яго чальцы працуюць над усіма пунктамі жыцця нашага аб'яднання усёй грамады вучняў. Ура! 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 Слава нашей громаде! Слава нашей громаде! Слава нашей громаде!